Прывітанне ўсім! Радыя чарговай сустрэчы з вами, дарагія слухачы, ў нашым падкасце. З вами Алена Вахрамеева і Ганна Валынец. Мы гаворым пра актуальныя праблемы нашай планеты, а таксама пра магчымасці, якія чакаюць нас наперадзе. Абмяркоўваем тэмы, звязаныя з прыродай, экалогіяй і тым, як кожны з нас можа зрабіць свет больш чыстым і зялёным. І як заўсёды, у нас цікавыя госці і эксперты, якія падзеляцца сваімі ведамі і досведам. Так што заставайцеся з намі. Ці даводзілася табе бываць калі-небудзь у зоне аварыі на Чарнобыльскай АЭС? Mm-mm. Не, я там не была. Калі я была ў старэйшых класах, то ўзахлёб глядзела фоткі, якія мне прывезлі сябры на флешцы. У мяне была асобная тэчка з імі, але калі дайшло да справы і можна было па працы зганяць у Чарнобыль, то я адмовілася ад паездкі. І, напэўна, самае простае тлумачэнне, таму што я радыёфоб, я перажывала, таму што там радыяцыя. Ну, ты ведаеш, і я ніколі не была і сапраўды нават не ведаю, ці хацела б, бо, ну, з аднаго боку, канешне, цікава паглядзець, як уладкавалася там дзікая прырода без уздзеяння чалавека. Ну, але ж, ну, падзяляю пытанне бяспекі з табой дакладна. Хаця, вось, дарэчы, узгадываю, да прыкладу, тыя, хто ладзілі чарнобыльскія туры, сцвярджалі, нібыта за дзень доза радыяцыйнага апрамянення, калі вось там у зоне пабываеш, то яна роўная гадзіне палёту на самалёце, у любым выпадку значна меншая, чым атрыманая падчас адной флюраграфіі. І тут я падумала, калі мне апошні раз рабілі флюраграфію. Але карацей, у ўсіх гэтых вандроўках і экскурсіях ёсць адна істотная агаворка. Доза апраменьвання застаецца такой, калі выконваеш правілы. Умоўна кажучы, калі ты пойдзеш некалькі метраў у бок ад дарогі, то можаш трапіць на радыёактыўную пляміну, дзе ўзровень радыяцыі настолькі падвышаны, што гэта ўжо можа ствараць небяспеку для твайго здароўя. Плюс ёсць такі нюанс, што гэтыя пляміны не застаюцца заўсёды на адным месцы. Радыактыўныя частачкі мігрыруюць з часам, і гэта залежыць ад вады, ад паветра, ад таго, як рухаюцца жывёлы і гэтак далей. Карацей, у выніку тут нашмат больш пераменных, чым можна сабе ўявіць. Гэта не так працуе, што вы праклалі аднойчы адну сцежку і яна заўсёды бяспечная. Хаця я спадзяюся, што бяспечная. Цікава вельмі, але ж яшчэ мы разумеем, што не толькі вось такая небяспека ад радыяцыі тоіцца менавіта вось у гэтых рэгіёнах канкрэтных, недалёка ад зоны Чарнобыльскай АЭС, ну, дзе это можна чакаць, дзе это зразумела. Але і ў іншых рэгіёнах і дагэтуль сустракаюць сляды ў грыбах, ягадах і драўніне, валунах і рэчах, прывезеных з забруджанай зоны. А ведаеш, дзе яшчэ можна атрымаць дозу радыяцыі? Невялікую, але тым не менш. Ты дзівішся, нават прымаючы ванну. Ого. Ну, але праўда, так, даведалася сама недавно такое. Тут атрымліваецца, што канцэнтрацыя радыактыўнага газу радон у ванным пакоі ўтрая перавышае яго канцэнтрацыю ў кухні, 40 разоў у жылых пакоях. Это вось такі таксама натуральны газ радон, да, але ён з'яўляецца радыактыўным. Сапраўды, гэтак званае фонавае выпраменьванне прысутнічае ў нашым штодзённым жыцці. А вось у якіх дозах радыяцыя вакол нас і як Чарнобыль працягвае нагадваць пра сябе, пра гэта мы пагаворым з экспертам пасля невялікага выпуску навін. Так што заставайцеся з намі. Па меркаванні Мінпрыроды, ў Беларусі скарачаецца колькасць забруджаных радыяцыяй земляў. У ведомстве прыводзяць лічбы, што на момант Чарнобыльскай катастрофы было 25% забруджаных земляў, а на сёння дванаццаць з паловай адсоткаў. І гэта разам з тэрыторыяй Палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка. Тым не менш, радыёнукліды цэзію 137 працягваюць знаходзіць у грыбах і ягадах. Гэтак, на Брэшчыне з 5000 проб перавышэнне выявілі ў траціне грыбоў і амаль у 6% ягад. І размова прыватнасці пра даследаванні ў Столінскім, Іванаўскім, Лунінецкім, Драгічынскім і Пінскім раёнах. Дарэчы, хутка пачнецца сезон лясных нарыхтовак, і нагадаем, што на тэрыторыях, забруджаных радыёнуклідамі, варта правяраць дарункі лесу. А зрабіць гэта можна бясплатна ў лабараторыях тэрытарыяльных цэнтраў гігіены і эпідэміялогіі. А яшчэ, калі ходзіце ў лес на такіх тэрыторыях, то не забывайце, там вельмі небяспечна распальваць вогнішчы. Драўніна назапасіла радыёнукліды, і пры згаранні яны трапляюць у паветра, которое мы ўдыхаем. Але апошнім часам, дарэчы, вось, каб даведацца, дзе канкрэтна гэтыя тэрыторыі, там раней былі аншлагі, і вось яны апошнім часам знікаюць, іх становіцца ўсё менш. На гэта звярнулі ўвагу даследчыкі, якія працуюць у рамках праекта «Перадоз», ініцыяванага экалагічнай арганізацыяй «Экадом». Таксама гэтыя аншлагі з часам, зразумела, праходзяць у заняпад, такі аб'ектыўны працэс, але іх проста не ўсюды абнаўляюць. Хаця мы разумеем, што, ну, на жаль, тэрыторыі там хутка ад радыяцыі не пазбавіцца. Да таго ж, ёсць забруджаныя плямы далёка ад асноўных тэрыторый, і пра гэтыя плямы не заўсёды ведаюць людзі, асабліва тыя, хто там не жыве побач. А яшчэ праходжанне расійскіх войскаў праз тэрыторыю Чарнобыльскай АЭС падчас пачатку вайны супраць Украіны працягвае гукацца. Але пра гэта, вядома, на афіцыйным узроўні ніхто не скажа. Тое, як уздзейнічае радыяцыя на нас відавочным і невідавочным чынам, раскажа наш сённяшні эксперт, навукова-тэхнічны папулярызатар хіміі ў Беларусі Сяргей Бесараб, які праз адкрыццё праўды зазнаў пераслед рэжыму і змушана пакінуў краіну. Прывітанне, Сяргей. Прывітанне, Ганна. Вось у мяне да вас пытанне. У кантэксце таго, што беларусы унутры краіны некаторыя ўвесь час перамяшчаюцца, што шмат хто пераехаў у іншыя краіны і працягвае пераязджаць. Як засцерагчы сябе ад радыёактыўных прадметаў і рэчаў? Наколькі верагодна, што ты сутыкнешся з радыяцыяй небяспечнай ступені ў побыце ў новых месцах, куды пераязджаеш? Я тут, напэўна, пачну здалёк, што вот есть такая катэгорыя спецыялістаў, у якіх, ну, гэта хобі, напэўна, пошук кропкавых крыніц радыяцыі. Безумоўна, гэта вельмі важлівая рэч, вот як і для грамадскай бяспекі, так і для грамадзянскай навукі агулам, як бы. Дык вось, такія навукоўцы, яны знаходзяць небяспечныя вось это радыактыўныя артэфакты. Іх мэта жыцця ў многіх, як бы, гэта пошук вакол сябе такіх небяспечных артэфактаў. Ну, фактычна, такія людзі — гэта унікальны чалавечы рэсурс. Менавіта яны па логіцы павінны былі працаваць у дзяржатамнаглядзе якім-то, бо яны бязмежна любяць і паважаюць радыёактыўнасць. Дык вось, такія адмыслоўцы, яны ёсць у розных краінах, але найбольшы распаўсюд гэты рух набыў на тэрыторыі пост СССР. Што не дзіўна, улічваючы і аварыю на ЧАЭС, ды ўвогуле, так бы казаць, пагардлівая, як это, шапказакідацельскае стаўленне да розных радыактыўных матэрыялаў. Такія пашукоўцы, як бы, яны існуюць у розных краінах, яны, прынцыпе, плюс-мінус камунікуюць з сабой, і чытаючы пра гэта, можна, прынцыпе, сабе прыкладна ўяўляць, дзе верагоднасць сустрэцца з радыактыўнымі артэфактамі вялікая, дзе яна меншая. У гэтым сэнсе, конечно, Беларусь, Расея, Украіна, тэрыторыі, якія былі забруджаны пасля чарнобыльскай аварыі, як бы, яны клондайк сапраўдны. А еўрапейскія краіны, канешне, яны, у іх узровень грамадскай бяспекі, грамадскай увагі да гэтага непараўнальны з тым, які існуе у развіваючыхся вось такіх краінах савецкага лагера, так бы казаць. Вось таму, конечно, верагоднасць что-то такое сустрэць у Еўропе намнога меней, чым у Беларусі. У Беларусі ў гэтым сэнсе трохі прасцей, таму што ёсць як менш забруджаныя нейкія ягады, грыбы. Вось Гомельскай вобласці, там я нават пісаў пра гэта, была некая заява санітарнай службы про тое, што ці 10 раёнаў, ці больш за 10, як бы, там прывышэнні, значныя прывышэнні радыактыўнасці у ягадах і грыбах. Але это, ну, не зусім такі побытавы, напэўна, побытавая рэч. Калі ўжо казаць менавіта про тое, што вось вакол. Мяне хвалююць барахолкі. Я обожаю барахолкі, там во, во, во. шмат цікавых аўтэнтычных штук, але нібыта я тэарэтычна ведаю, што там могуць прадаваць рэчы, якія марадзёры вынеслі з забруджаных тэрыторый. Гэта праўда? Ну, праўда, праўда, так. І пра гэта я, дарэчы, таксама казаў, вось калі «Голасу Амерыкі», здаецца, я даваў інтэрв'ю наконт таго, калі расейцы ішлі праз Беларусь у Расею, калі яны захапілі Чарнобыльскую АЭС, яны ж як бы разбурылі там гэтай лабараторыі і Скралі вялікую колькасць так званых кантрольных крыніц, якія выкарыстоўваюцца для паверкі дазіметраў. Это, у сэнсе, рэчаў з нейкім эталонным узроўнем выпраменьвання? Так, такія маленькія, ну, мой, там это рэчы, жесть. яны як такія нейкія цацачкі, умоўна. Ну і я пісаў тады ў сваім канале про то, што жыхары Мозыра і вось этих бліжэйшых гарадоў, будьце уважлівы, з чым гуляюцца вашы дзеці. Бо гэтыя кантрольныя крыніцы, яны такія каляровыя, колер такі яскравы, каб можна было заўважыць, што гэта такое з пазнакай радыактыўнасці, вось гэтым значком. Глядзіце, ці з чым гуляюцца вашы дзеці, бо хутчэй за ўсё гэтыя вайскоўцы, яны просто слаба разумеюць, што скралі. Магчыма, яны будуць гэта дзесьці выкідваць ці прадаваць на барахолках. Звяртайце ўвагу вось на такія рэчы. І прыкрапляў здымак гэтых кантрольных крыніц некаторых. Да. То бок вось такія штукі, яны могуць трапляцца на барахолкі. Это па-першае. Па-другое, вялікая частка, ну вось калі глядзець ізноў жа на беларускі вопыт, скажем так, фіксацыі радыактыўных артэфактаў, якія прыносяць людзі, ну, напрыклад, МЧС займалася, да, то там значную, калі не большую частку займаюць артэфакты з радыевай фарбай. Такія гадзіннікі, компасы ці нейкія штукі, якія свецяцца ўначы. Фосфарныя так званыя. У іх такія ўзроўні там радыактыўнасці, што просто амаль што да рэнтгена даходзіць, як бы іх просто неверагодна радыактыўныя. Дарэчы, таму у фільмах шматлікіх там ці ў нейкіх мультфільмах як бы радыяцыю часта паказваюць зялёным колерам. Гэта менавіта з-за СПД, светамаса пастаяннага дзеяння, бо яна часцей, люмінафор меў зялёны колер. Значит, вялікая колькасць гадзіннікаў і такіх вось навігацыйных прылад, там вышыня меры з самалётаў, нейкія компасы, і іх рабілі дзяўчаты. Вось у ЗША, напрыклад, да, маладыя дзяўчаты гэтай фарбай размалёўвалі лічбы на гадзінніках там ці вось нейкія крэскі на у компасах, да. Гэтыя дзяўчаты змочвалі сваёй слюной пэнзлікі, якія макалі ў гэту краску, да. То бок і гэты радый трапляў ім у арганізм, па-першае. Па-другое, многія з іх, ну, як маладыя дзяўчаты, яны расфарбоўвалі там твары гэтай радавай краскай. Гэта такая трагедыя, радыялагічная трагедыя вялізная, што гэтаму нават прысвечаны фільм, ён называется «Радыевыя дзяўчаткі». І нягледзячы на тое, што потым ужо, калі людзі высветлілі, да чаго прыводзіць гэтае выкарыстанне вось менавіта такіх светасаставаў, ўсё роўна гэтыя рэчы, якія былі зроблены ў свой час, яны распаўсюджаны па барахолках. Вось яны як бы ёсць у людзей, шмат у каго старыя такія гадзіннікі, вайсковыя компасы, нейкія дэталі з самалётаў, як бы. І гэта ізноў жа можна сустрэць на барахолках, гэта можна знайсці ў нейкіх калекцыянераў. То бок все трэба правяраць дазіметрам дакладна, все як бы. І калі бачыце нейкую рэч, якая свеціцца, фосфарная, так бы казаць, то абавязкова трэба, і асабліва калі яна, умоўна кажучы, якіх-нибудь там пачатку сярэдзіны мінулага стагоддзя, то абавязкова яе трэба правяраць дазіметрычна, абавязкова. А Вот. китайскія фосфорныя розныя фінціфлюшкі для дэкора, там зорачкі на столе? Не, гэта бяспечная штука, але тут у кітайцаў ёсць, ведаеце, што брылкі такія, якія свецяцца ноччу, яны з трытыем. Гэта Блин, да таксама ладно. Да, Что я почему только что? Ну, такія вось трубачкі, трубачкі, наключнікі, ну, наключныя брылочкі такія, типа яны як вечныя ліхтаркі ці як там яны ў кітайцаў напісана, якія свецяцца. Яны з трытыем. Трытый — гэта радыактыўны ізатоп вадарода, прынцыпе, пры пашкоджанні і ён можа трапіць як бы ў арганізм. Ну, там невялікая, конечно, колькасць таго трытыя, але ўсё роўна як бы гэта вылучальнік. Можна, дарэчы, сустрэць радыактыўныя артефакты у выглядзе біжутэрыі. Напэўна, вы чулі пра такі мінерал чараіт, вельмі прыгожы, фіолетавага такого колера, як бы. Вось чараіт радыактыўны, як бы. І шмат яшчэ якіх мінералаў, яны нясуць радыактыўнасць на сабе. Ну, але ўсё-таки каштоўныя камяні — гэта, скажем так, не для ўсіх рэч. Яны, скажем так, для людзей, якія могуць сабе фінансава гэта дазволіць. Але між тым ёсць і такая рэч, як шкляная біжутэрыя, і з гэтым Вось, да. Маё пытанне было пра савецкае шкло, гэта зялёненькае, жоўтае, таму што я ведаю, што некаторы выпраменьвае, але як яго адрозніць? А вот Мне казалі, зараз што за шклом у буфеце хаваеш, і тыпу это бяспечна. Ну, па-першае, любы хрусталь, ён як бы трохі дае павышаны фон. Любы хрусталь. І калі пакласці дазіметр у звычайнае шкло і ў шкло з хрусталя, то як бы там будзе павышаны фон. Вось. Але ён павышаны, скажем так, ну, хай два разы. Ёсць больш цікавыя рэчы. Гэта так званае уранавае шкло. То бок это шкло такого зеленаватага колера, у які дабаўляюцца солі урана. Уранавае шкло, як бы, ну так, безумоўна, як бы выпускаліся з яшчэ з царскіх часоў, выпускаліся такія розныя артэфакты, абсалютна розныя, там і вазы нейкія, і нейкія кілішкі, і чаго толькі не. Яно такі вось яго прыгожы, неверагодны колер. Вось, як яго знайсці, это, в прынцыпе, ну, адчувальны дазіметр. Патрэбен адчувальны дазіметр, якісьці з сучасных такіх, як бы не самых танных. І ён даволі хутка паказвае, ну, гэта просто вызначыць, то бок ці папрасіць чалавека, у якога это ёсць. Значит, уранавае шкло. Самае цікавае том, што гэта шкло даволі значна мігравала ў біжутэрыю. Калі не памыляюся, у 20-м годзе у мяне быў вялізны артыкул, і вельмі класны артыкул, я яго лічу адным, напэўна, з сваіх самых цікавых, пра біжутэрыю, якую мы заслужылі. Я прайшоўся па менскіх магазинах, па менскіх крамах, дзе прадавалі вось для дзяцей гэтыя розныя такія бірулькі, бісер для каралей, вось гэтыя элементики, шарики там нейкія такія. Сабраў іх і ўжо больш такім, ну, больш тэхнічным дазіметрам гэта ўсё пачаў мераць, і там просто мяне шакавала, якія там узроўні. Ну, потым я думаю: так, трэба пра гэта з людзям распавесці, бо гэта, блин, сур'ёзная радыялагічная пагроза. Па-першае, таму што ладно, калі гэтыя дзеці носяць гэтыя бусікі, умоўна кажучы, яна ж на шыі носяць, на шчытападобнай залозе, як бы, да, па-першае, і то бок гэта ўвесь час апраменьвае чалавека. Апраменьванне такога ўзроўня ад альфа-вылучальнікаў, што там фактычна адразу з'яўляюцца, ну, як мікра такія апёкі на слізістай. І вось глядзіце, вось гэтыя каралі, гэтыя шарыкі са гэтага шкла, яны ж як бы труцца адзін аб адзін, як А, бы, ну і пашкоджваюцца, конечно. Пашкоджваюцца, адкрышваюцца. Гэта гэты пыл, ён трапляе ў лёгкія, ён трапляе на рукі, ён трапляе потым у ЖКТ чалавека, як бы. І пачынае гадзіну за гадзінай увесь час прапякаць. Гэта ж нехта вырабляе. Гэта значыць, што шкоду атрымліваюць супрацоўнікі вытворчасці, таму што выяўлена, што на вытворчасці ўзроўні радыяцыі будуць вышэйшы, чым у канчатковым вырабе. Як гэта магчыма? Чаму людзі ўвогуле могуць такое рабіць? Ну, глядзіце, калі гэта робяць, напрыклад, кітайцы, у іх увагі на экалогію ці нейкую бяспеку агулам як бы ніколі не давалася, наколькі я ведаю. У такім выпадку вось гэтыя альфа-вылучальнікі, ну, яны будуць паступова працаваць, пакуль не ўзнікне некая анкалогія, і ўсё. І фактычна чалавек памрэ не ад радыяцыі, чалавек памрэ ад анкалогіі. Пра расцягнутыя ў часе эфекты, калі я правильно разумею, то гэта і ёсць сур'ёзная небяспека радыяцыі, што ты не бачыш і адразу не адчуваеш, але калі казаць пра тое, дзе чалавек жыве, пра жытло, ці можна напароцца на радыёактыўныя матэрыялы, і як іх вызначыць, і што рабіць, калі ты разумееш, што у тебе там сцены пабудаваны там з блокаў з ужываннем там чаго-небудзь, што радыёактыўнае? Чалавецтва, яно як бы увесь час існуе побач з радыяцыяй. Радыяцыю чалавек не прыдумаў. Яна вечная, яна вечная, як сусвет. Да, чалавек просто адкрыў гэту з'яву. І мы прызвычаіліся да нейкіх такіх узроўняў фонавай радыяцыі, жывём з імі, як бы адаптаваліся, і яны, ну, настолькі ж звычайна, як і наяўнасць, напрыклад, вады там ці паветра. Тут найбольшую, скажем так, найбольшую небяспеку прыносіць анамальныя нейкія ўзроўні, якія як бы значна выбіваюцца з тых, да якіх чалавек ці нейкая група людзей, як бы пражываючы на адной тэрыторыі, цывілізацыйна, эвалюцыйна прызвычаілася. Што датычна будынкаў, то гэта, па-першае, граніт, самы вядомы, напэўна, крыніца, якая можа павышаць фон, гэта граніт. З урана, безумоўна, як бы з того, што граніт утрымлівае значную колькасць урана. Любыя будаўнічыя матэрыялы, яны будуць утрымліваць уран. І уран, як бы, ён увесь час распадаецца, утвараюцца яго прадукты паўраспада, якія ўжо вылучаюць розныя там, выпраменьваюць розныя тыпы іанізуючага, як бы, гэтых часцін. Граніт, цэгла, камень нейкі, гэта ўсё будзе выпраменьваць і вылучаць. Але асноўная, ну, як лічыцца, што асноўная пагроза — гэта, безумоўна, радон. То бок у такіх вось будынках там у першую чаргу прынята разлічваць нейкае анамальнае праменьванне, якое ўзнікае за кошт радона. Радон заўсёды ёсць, ён добра раствараецца ў вадзе. Вось калі напаўняеш ванну, чаму, дарэчы, лепш прымаць душ, а не ванну? З-за радона. Калі напаўняеш ванну, то там значна, як бы, у пакоі павялічваецца колькасць радона. Таму раяць праветрываць не дарма. Асноўнае ўздзеянне радыактыўнае тут менавіта аказвае радон. Радон сам па сабе альфа-вылучальнік. Гэта вось, як я ўжо казаў, што адно з самых такіх небяспечных, напэўна, відаў выпраменьвання — гэта менавіта альфа. Так вось, радон, ён, па-першае, альфа-вылучальнік, а па-другое, ён яшчэ ж, з яго атрымліваюцца так званыя дачэрнія прадукты радыактыўныя, якія таксама, як бы, прынцыпе, апраменьваюць. І ў гэтым сэнсе такая вось цікавая гісторыя пра тое, што, ну, можа, хто-то чуў, можа, хто-то не чуў пра тое, што падчас дажджоў працяглых значна павялічваецца ўзровень фонавай радыяцыі. Вось ён павялічваецца менавіта з-за радона. І перыяд паўраспада там, в прынцыпе, дзесьці каля 25 хвілін. Як вы ведаеце, есть такія радонавыя ванны, напэўна. Ну, так, я чула, але не ведаю, што гэта. Ну, гэта плацэбо. Гэта плацэбо, якое, напрыклад, у Беларусі прадаюць як нейкі неверагодны медыцынскі сродак. І у Дзятлаўскім раёне той жа санаторый «Радон», там велізарныя чэргі людзей, якія стаяць, типа, каб атрымаць дозу радыактыўнасці. Каб вы разумелі там, да? Мы Ну, тыпу, яны размаўляем. лічаць, што яны лекуюцца? Яны лічаць, што яны лекуюцца. Хаця ўвесь свет, весь цывілізаваны свет даўно сказаў, што радонавыя ванны — гэта плацэбо, па-першае, па-другое, гэта вельмі шкодная забава. Дык вось, у тых жа ванных, ну, той жа радон, што і ў нейкіх санаторый, ён як бы існуе і на вуліцы, калі чалавек трапляе пад дождж там, і у звычайных будынках. І вось гэта, в прынцыпе, найбольш, напэўна, шкодная рэч такая, калі казаць радыялагічная, ў звычайных умовах. Дарэчы, тут яшчэ ж одна такая штука пра спальванне, што ладно шлакаблокі, а дым, аэразолі вось, якія з'яўляюцца пры згаранні такіх рэчаў, яны ж ляцяць, і фактычна радыенукліды мы аэразаліруем. У гэтым сэнсе, ну, робім іх больш дасяжнымі для чалавечага арганізма. У гэтым сэнсе я таксама адзін быў, ну, быў час, калі я вось біў трывогу наконт выкарыстання драўніны, спальвання драўніны, як бы, ў Гомельскай вобласці. Тут жа справа ў тым, што радыактыўнасць у ягадах і грыбах, яна карэлюе абсалютна, прынцыпе, з радыактыўнасцю ў драўніне. Ну, это ж адзін асяродак, это як бы лагічна. Так. І тут я чытаю, што ў Гомельскай вобласці вырасла выкарыстанне пячнога паліва, пячнога атаплення. Што яны паляць? Яны ж не паляць дровы, якія ім нехта будзе весці з Гродненскай вобласці. Яны Ну, што паляць знайшлі? свае. Ну, і разумець, і то бок тут атрымоўваецца, што, па-першае, яны пераводзяць гэтыя радыенукліды з глебы у выгляд попелу, то бок з леса. Вот так Лукашенко казаў, што мы там Правялі нейкія агратэхнічныя мерапрыемствы, і ў глебе ўжо радыенуклідаў няма. Радыенукліды мігруюць увесь час. Калі людзі паляць лес, потым гэты попел выкідаюць на поле, яны радыенукліды з леса назапашаныя пераносяць на сваё поле. Ну а з поля гэта ўсё ідзе, канешне, у расліны назапашваецца цэзій той, як бы, і у чалавека. Это одно, а па-другое, калі яны паляць у печках такую драўніну, гэта ўсё ляціць у выглядзе дыма. Цэзій з непадвіжнай нейкай нерухомай фазы пераходзіць у рухомую. Чаму вот калі каля Чарнобыля гарэлі лясы, все казалі, як бы, о божа, божа, каля Чарнобыля гараць лясы, і цэзій зафіксаваны умоўна ізноў падымаецца ў паветра. Ну, Гомелі вось тое цягам года у некаторых раёнах, у вёсках, як бы, гэты працэс ідзе цягам года. Людзі спальваюць радыактыўны лес і выпускаюць зафіксаваны цэзій у паветра. Што, як вы лічыце, важна ведаць пра радыяцыю ў побыце таму, хто, ну, ведае пра яе, але трошку ведае? Самае галоўнае. Самае галоўнае — гэта мець дома дазіметр. Першае і галоўнае, і ад гэтага ўжо танчыць далей. І я, дарэчы, таксама шмат пісаў, можна проста ў пашуку, у пашуковым радку пісаць «дазіметры з барахолак» ці «дазіметры з беларускіх барахолак». Я вось пісаў, як бы, такія рабіў агляды, якая тэхніка прадаецца на другасным рынку дазіметрычным, на Куфары, там, на онлайнеры, наколькі вы там згодна яе купляць. Это калі няма грошай, а нешта такое хочацца. Калі грошы ёсць, то купіць просто сучасны які-нибудь ці украінскі, ці беларускі, ці расійскі дазіметрчык. Вот і ад гэтага ўжо і пачынаць. Дазіметр ёсць, ёсць кватэра ці ёсць нейкія аб'екты, праганяем, глядзім, што яны паказваюць, бяром, умоўна кажучы, нейкі санпін, дзе запамінаем лічбы, якія павінны быць нармальныя, якія ненармальныя, і всё. І далей глядзім: знайшлі нешта, якое, як бы, мае вельмі высокі ўзровень радыёактыўнасці, пачынаем разбірацца, чаму яно. Асабліва гэта важліва таму, што, ну, вы зараз бачыце, якая сітуацыя з беларускай АЭС і з адкідамі беларускай АЭС, колькі хлусні, колькі такой дзікунскай хлусні ад чыноўнікаў, ад афіцыйных улад, як бы. З гэтым можна змагацца толькі асабістай дасведчанасцю. Не можам абысці увагай беларускую АЭС. Адна з апошніх навін, дзе ж пабудуюць сховішча для яе адходаў. Для вырашэння пытання створана ажно цэлая камісія, якая выберэ пляцоўку. Дырэктар беларускай арганізацыі па абыходжанні з радыёактыўнымі адходамі Дмітрый Лоўвін у канцы сакавіка чарговы раз распавёў пра магчымыя пляцоўкі. Сярод іх разглядаецца альбо пляцоўка каля беларускай АЭС, альбо пляцоўка на тэрыторыі Палескага дзяржаўнага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка. А спецыялістаў, якія пабудуюць пункт захоўвання, будуць рыхтаваць расейцы, якія не маюць тэхналогіі і разумення, як гэта рабіць, бо у Расіі геалагічнага сховішча, якое лічыцца ў свеце найбольш бяспечным, няма. Затое адгадайце, што ў нас ёсць. У нас ёсць тэрмін пабудовы гэтага сховішча ў Беларусі, і гэта 2030 год. Прытым, што пляцоўка пакуль што не Затое Аня Лукашенко, як мы ўсе ведаем, хоча ўжо новую АЭС. Яшчэ тут не то што праблемы не вырашаныя, яны толькі назапашваюцца з Астравецкай. Чаму хоча? Бо ў яго ўяўленні гэта эканамічна выгадна і экалагічна бяспечна. Ну, мы ведаем, што вопыт работы Астравецкая АЭС дэманструе зусім супрацьлеглыя вынікі. Так, Беларусь мае шмат электраэнергіі, Акадэмія навук распрацоўвае электрамабілі, і я чакаю на момант, калі ж у мяне з'явяцца грошы і магчымасць набыць гэты электрамабіль, але момант усё не надыходзіць. І я думаю, што трэцяя АЭС не паспрыяе гэтаму. Дзякуй, што вы з намі. Робім разам свет больш чыстым, зялёным і устойлівым. Не забывайте подписаться на наш подкаст, пакінуць свае каментары і падзяліцца ім з сябрамі. Звязацца з намі можна па электроннай пошце greenvoicebelarus@gmail.com. Адрас ёсць у апісанні падкаста. І да наступнага выпуску.